Калі б мяне спыталі, якое ў мяне самае любімае ангельскае слово, я бы прыгадала адразу слова serendipity. Я пачула яго калісьці ад філосафа, выкладчыка ангельскіх універсітэтаў Александра Пяцігорскага, які родам, дарэчы, з Беларусі, з Гомля. Ён расказваў не толькі пра самое слово, але пра цудоўную ідэю, шчаслівая выпадковасць. Яно было штучна створанае ў 18 стагоддзі. І значыла яно якраз усё тое, што было шчаслівым адкрыццём, але непланаваным адкрыццём. Я падрыхтавала для вас некалькі іншых кантэкстаў, у якіх я сустракала гэтае слова, якія мне вельмі падабаюцца. Ну, найперш цікавае было інтэрв'ю на Netflix з Баракам Абамам. Яго спыталі, у чым сакрэт ягонага поспеху. Ён назваў працу, талент, але гэта ўсё ёсць у іншых людзей. І найперш ён сказаў serendipity. Мы можам сказаць, калі мы пабачымся з вамі на вуліцы, не плануючы, мы можам сказаць how serendipitous, як шчасліва выпадкова атрымалася сустрэцца, не плануючы. How serendipitous, гэта будзе прыметнік ад слова serendipity. Мы можам сказаць нават пра гэтыя урокі. These lessons arrive by serendipity unless you are subscribed. Гэтыя урокі ў вас могуць з'яўляцца ў стужцы зусім выпадкова, хіба калі толькі вы не падпісаныя на маю старонку. І ёсць яшчэ адна мудрасць з гэтым словам, якая не дае мне спакою. Я ніяк да канца не магу яе усвядоміць, згодная я з ёй ці не. Time is both serendipitous friend and enemy. Ёсць над чым задумацца. А напішыце, калі ласка, ў каментарах, ці ёсць у вас самае любімае слова ў ангельскай мове. Што гэта за словы?